Варонча – гэта вёска Карэліцкага раёна Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю вёскі Варонча з'яўляецца касцёл святой Ганны. Дадзены храм будаваўся з 1773 года па 1781 год у стылі позняга класіцызму з элементамі барока і неаготыкі. У канцы 18 стагоддзя ў касцёле ў вёсцы Варонча быў ахрышчаны Ян Чачот, вядомы беларускі паэт, фалькларыст і этнограф. У гады Другой сусветнай вайны, а менавіта ў 1943 годзе, у касцёле ў вёсцы Варонча адбыўся буйны пажар. Па адной з версій, яго арганізавалі савецкія партызаны. У 1950-х гадах была зроблена спроба канчаткова разбурыць храм, але касцёл у вёсцы Варонча аказаўся дастаткова моцным, таму яго поўнае разбурэнне запатрабавала б вялікіх матэрыяльных і працоўных выдаткаў. У выніку храм проста пакінулі пуставаць і далей разбурацца пад дзеяннем часу. Касцёл у вёсцы Варонча вярнулі каталіцкай царкве ў 1990 годзе. Затым храм па большай частцы аднавілі і ў 1995 годзе нанова асвяцілі. Аднак пэўныя рэстаўрацыйныя і аднаўленчыя працы ў касцёле праводзяцца і ў нашыя дні. Касцёл святой Ганны ў вёсцы Варонча з'яўляецца цікавай славутасцю Беларусі, а таксама важным культурна-гістарычным і архітэктурным помнікам.